Другая палова 2010-х гадоў – эпоха, калі беларускі хіп-хоп шукаў сваю сапраўдную ідэнтычнасць у густым ценню расейскага рэпу. Пакуль большасць капіявала расейскі стыль дзеля шырэйшага ахопу, у Менску выспяваў унікальны праект. Яго назва «Беларусь». Мы п'ем воду крыніц прадвечнай, мы п'ем агонь, які сагрэе дух, мы п'ем паветра думак чалавечых, мы ўздымаем келіхі беларуску. Галоўныя дзейныя асобы гэтага руху – тройка самабытных MC – Зэман, Ангст і Контра. За час працы над матэрыялам яны згуртаваліся ў сапраўдную хіп-хоп-сям'ю. Больш за тое, гэты рэліз разбурыў межы. Для яго стварэння аб'ядналіся творцы з розных краін. Я не ведаю, дзе дом, бо здымаю хату. Я не ведаю, што заўтра крочу парта. GPS-ы, новыя мапы. Пракладзі дарогу, прашу навігатара. Аднакарэнныя – гэта не проста зборнік, гэта цэласнае філасофскае палатно. Назва цалкам апраўдвала кантэкст. Гэта глыбокае асэнсаванне беларускай традыцыі, мінулага краіны, яе сучаснасці і спроба знайсці ўласнае месца ў часе. Калі вада замест праўды намывае толькі глею, калі паветрам дыхаць ты ўжо не мусіш. Памятай, ты быў і застанешся дрэвам Беларусі. Музычнае суправаджэнне ад топавых лакальных бітмейкераў грунтавалася на цяжкіх сырых хіп-хоп-вайбах з мінорнымі трывожнымі сэмпламі. А фірмовыя скрэтчы ад DJ Tech Master D дадавалі рэлізу класічнага падземнага духу. Альбом стаў унікальным міксам розных тэмпераментаў і поглядаў на жыццё, дзе знайшлося месца як для жорсткай лірыкі, так і для дзіўных калабарацый. Да запісу далучыліся такія яскравыя прадстаўнікі сцэны, як SP Кава, 99, а таксама культавы бард і спявак Зміцер Вайцюшкевіч. Гэта стварыла амаль магічную, туманную атмасферу, якая апускала слухача ў глыбокае філасофскае асэнсаванне рэальнасці праз нацыянальную прызму. Адыля тут, нараджаемся тут і паміраем тут. Праект «Беларусь» не шукаў лёгкага камерцыйнага поспеху ці радыёратацый. Яго мэтай была пачцівая фіксацыя сваіх каранёў. Рэліз актыўна разышоўся ў інтэрнэт-архівах і на лічбавых платформах, стаўшы арыенцірам для наступных пакаленняў MC, якія абралі шлях свядомага, самабытнага хіп-хопу. Яна як данасць, як жарты гравітацыі, з якой не мае шансаў пазмагацца на апошняй станцыі. І тут пытанне толькі ты ці я. Сапраўды мы ўсе чакаем гэтай залі адбыцця.